Таксама расказваў ім прыпавесць аб тым, што заўсёды трэба маліцца і не кідацца ў роспач, кажучы: У адным горадзе быў суддзя, які Бога не баяўся і чалавека не саромеўся. Была ж у гэтым горадзе ўдава, і прыйшла яна да яго, кажучы: «Абарані мяне ад майго супраціўніка». А ён не хацеў доўгі час, а пасля сказаў сабе: «Хоць я Бога не баюся і чалавека не саромлюся, аднак паколькі надакучыла мне гэтая ўдава, абараню яе, каб ізноў прыйшоўшы, не надакучала мне». Дык гаворыць Господ: паслухайце, што кажа несправядлівы суддзя. А ці ж Бог не возьмецца бараніць выбраннікаў сваіх, якія днём і ўночы прызываюць яго да сябе, ды ці будзе абыякавы да іх? Кажу вам, хутка іх абароніць. Аднак, калі Сын чалавечы прыйдзе, ці знойдзе веру на зямлі? Некаторым, якія былі ўпэўнены ў сабе, што яны справядлівыя, а іншымі пагарджалі, сказаў ён таксама такую прыпавесць. Два чалавекі ўвайшлі ў святыню, каб памаліцца. Адзін фарысей, а другі мытнік. Фарысей, стоячы, так маліўся ў сабе: «Божа, дзякую табе, што я не такі, як іншыя людзі, рабаўнікі, несправядлівыя, чужаложнікі, або як гэты мытнік. Пошчу 2 разы на тыдзень, даю дзесяціну з усяго, што маю». А мытнік, стоячы здалёку, не адважваўся нават падняць вочы ў неба, але біў сябе ў грудзі, кажучы: «Божа, будзь літасцівы да мяне, грэшнага». Кажу вам, гэты вярнуўся дамоў апраўданы, а не той. Бо кожны, хто ўзвышаецца, будзе прыніжаны, а хто прыніжаецца, будзе ўзвышаны. Прыносілі да яго таксама дзетак, каб дакрануўся да іх. Бачачы гэта, вучні сварыліся на іх. Але Ісус, паклікаўшы іх да сябе, сказаў: «Дазваляйце дзецям прыходзіць да мяне і не забараняйце ім, бо такіх ёсць валадарства Божае. Сапраўды кажу вам, хто не прыме валадарства Божага як дзіця, не ўвойдзе ў яго». І спытаўся ў яго нейкі начальнік, кажучы: «Вучыцель добры, што маю рабіць, каб здабыць жыццё вечнае?» А Ісус яму сказаў: «Чаму мяне завеш добрым? Ніхто не добры, адзін толькі Бог. Прыказанні ведаеш: не чужалож, не забівай, не крадзі, не сведчы фальшыва, паважай бацьку твайго і маці тваю». А ён гаворыць: «Я гэта ўсё выконваў ад маленства». Пачуўшы гэта, Ісус гаворыць яму: «Аднаго табе не хапае. Прадай тое, што маеш, і раздай убогім, і будзеш мець скарб на небе, і прыходзь, ідзі за мной». Той жа, пачуўшы гэта, засмуціўся, бо быў вельмі багаты. Ісус, бачачы, што ён зрабіўся сумным, сказаў: «Як цяжка тым, што маюць багацце, увайсці ў валадарства Божае. Лягчэй вярблюду прайсці праз вушка іголкі, чым багатаму увайсці ў валадарства Божае». Дык сказалі тыя, што слухалі: «Хто ж можа быць тады збаўлены?» Гаворыць ён ім: «Што немагчыма ў людзей, тое магчыма ў Бога». Гаворыць Пётра: «Вось жа мы пакінулі ўсё і пайшлі за табой». І ён сказаў ім: «Сапраўды кажу вам, няма нікога, хто б пакінуў дом або жонку, або братоў, або бацькоў, або сыноў дзеля валадарства Божага, каб не атрымаў многа больш у гэты час, а ў веку будучым жыццё вечнае». І ўзяў ён з сабою 12 і гаворыць ім: «Вось ідзем у Ерузалім, І здзейсніцца ўсё, што напісана прарокамі пра Сына Чалавечага. Ён будзе выдадзены паганам і высмеяны, зневажаны ды апляваны, і пасля таго, як убічуюць, заб'юць яго, і на трэці дзень уваскрэсне. Але яны з гэтага нічога не зразумелі і не разумелі, што гаварылася. І сталася, калі падыходзіў да Ерыхона, нейкі сляпы сядзеў пры дарозе, жабруючы. І калі ён пачуў, што міма праходзіць натоўп, спытаўся, што гэта такое, і сказалі яму: Ісус з Назарэта праходзіць. Дык пачаў крычаць, кажучы: Ісус, сын Давідаў, злітуйся нада мной. А тыя, што ішлі наперадзе, сварыліся на яго, каб маўчаў, але ён тым мацней крычаў: Сыне Давідаў, злітуйся нада мной. Спыніўшыся, Ісус загадаў прывесці яго да сябе. І калі ён падышоў, спытаўся ў яго: Што хочаш, каб я зрабіў табе? А ён сказаў: Госпадзе, каб я бачыў. Сказаў яму Ісус: Праглянь, вера твая збавіла цябе. І зараз стаў бачыць, ды ішоў за Ісусам, славячы Бога, і ўвесь народ, як убачыў гэта, аддаў хвалу Богу.